Москва рабіла стаўку на Кебіча. Ідэальны прэзідэнт Беларусі. Валіска белавежская Газплана. Сёння наш гость Анатоль Лябедько. Добрый день, Анатоль. Вітанне. Анатоль нарадзіўся ў 1961 годзе ў Стаўпцоўскім раёне, скончыў Менскі педагагічны інстытут, факультэт гісторыі і французскай мовы, потым юрыдычны факультэт БДУ. У 90-м быў абраны дэпутатам Верхоўнага Савету 12-го склікання, займаў пасаду намесніка старшыні камісіі ў справах моладзі. Падчас першых выбараў прэзідэнта быў у камандзе Александра Лукашэнкі, даволі хутка перайшоў у апазіцыю, быў абраны ў Верхоўны Савет наступнага склікання. Адзін з ініцыятараў імпічменту прэзідэнта Лукашэнку. З 2000 году старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі неаднаразова перабіраўся на гэтую пасаду. Шмат разоў прыцягваўся да адміністрацыйнай адказнасці, да арыштаў на 15 сутак. У ноч пасля прэзідэнцкіх выбараў 2010 году быў затрыманы і змешчаны ў СІЗА КДБ, дзе правёў 108 дзён. З 2020 году з'яўляецца прадстаўніком Святланы Ціханаўскай у пытаннях канстытуцыйнай рэформы і парламенцкай супрацы. Давайте пачнем з самога пачатку. Як вы, настаўнік са Шмянчыны, сталі дэпутатам Верхоўнага Савета? Што вас прывяло да палітычнай актыўнасці? Пры тым, што быў такі час, но ўсё-такі далёка не кожны чалавек вырашаў кінуць нейкі выклік сістэме, вырашаў ісці Верхоўны Савет, змагацца супраць мясцовай наменклатуры. Можа быць, у вас нейкія для гэтага былі асабістыя, сямейныя падставы карані? Ну, да 90 года дакладна не сам чалавек вырашаў, што ён можа рабіць. А 90 гэта якраз час пэўнага выбара і пэўных магчымасцей. Што мяне падштурхнула да палітыкі? Ну, відаць, тое, што мне заклалі ў маю сям'і, гэта, так скажам, такі антысавецкі дух. Ён заўсёды быў, таму што мой бацька вельмі разумны, вельмі дасведчаны чалавек, хоць не закончыў там універсітэты, але ёсць людзі, якіх прырода, там, не ведаю, хто яшчэ, надзяляе вялікім наборам, вот это такое табліца Менделеева, якая вот чалавечых якасцей. Ён увесь час змагаўся з сістэмай, таму што ён быў чалавек, які вельмі паважаў сябе, сваю працу, які вельмі паважаў людзей, і ён увесь час натыкаўся на табу забароны. Ну, моўна кажучы, ён там меў магчымасць толькі мець там 40 сотак зямлі, а ён хацеў значна больш. У 4 гадзіны уставаў, ехаў там у лес, раскарчоўваў, сеяў, пасля старшыня калгаса прыганяў туды тэхніку, гэта ўсё заворвалі, і ён, конечно, быў на нервах і радаваўся, як дзіця, я памятаю, студэнтам прыязджаў ужо да хаты, а ён радаваўся, што там некалькі ў яго надзелаў, там недзе ў лесе засталіся, і ён атрымаў уражай, гэту збажану і гэтак далей. Таму увесь час гэта такая вось змаганне і барацьба. І гэта мне перадавалася. Я не заўважаў тады, калі там было дзяцінства, калі я быў студэнтам, але калі я пішоў у палітыку, я зразумеў, што ёсць стрыжань, які мне вот перадаў бацька. Гэтая барацьба для яго чым-небудзь, можа быць, скончылася негатыўным? Не, ну, я таксама зведаў гэта ўжо у вельмі такім позні час, это ўжо быў нашых стасункаў, не гаварылі пра гэта ў сям'і, але я зведаў, што мой бацька там 16 гадоў трапіў у турму з фармулёўкай за сопротивление представителю советской власти. Но не таму, што ён там нейкія ўлёткі там раскідваў, але яму просто бацька там даручыў рабіць справу, а прыйшоў прадстаўнік мясцовай улады, які там забіраў ці каня там, ці нешта такое. Ну, ён аказаў супраціў, і пасля гэтага трапіў у Бабруйск у малалетку, там вот якраз з такой фармулёўкай. Таму праз нейкі час я зразумеў, што, відаць, у нечым было наканавана прыйсці ў палітыку.
Я прыйшоў у палітыку з школы-інтэрнат, і там ужо таксама вызначыўся тым, што у мяне не было там ні камсамола, ні піянерскай арганізацыі, там гэтыя атрады былі. Шмат было ініцыятыў, там і свой тэатр, і розныя такія цікавыя ініцыятывы, і спартовыя, ўсё што заўгодна. І таму я так за вельмі кароткі тэрмін стварыў сабе нейкае імя, што актыўны, з нейкімі ініцыятывамі, якія там не ўкладваліся ў нейкі фармалізм, у бюракратыю. І калі прыйшоў час альтэрнатыўных выбараў, до мяне прыйшлі група маладых людзей і сказалі: Анатоль, давай паспрабуем зрабіць рэвалюцыю. Зрабілі. І вынік, які быў, хто вам процістаяў на гэтых выбарах у Верховны Савет, і колькі процентаў вы атрымалі? Ну, у той час сказалі, гэта эліта, бо это быў першы сакратар райкама партыі, другі, гэта начальнік міліцыі, і гэта старшыня калгаса, брат якога быў другі чалавек, другая асоба ў вобласці пасля Арцеменій, Гіруць. Вось. Ну так, рэальна, гэта былі людзі, якія былі на віду. А я быў малады, і калі мы пачалі выбарчую кампанію, першы сакратар райкама партыі так паляпаў мне па плячы і сказаў: ну, а дадаваць дарогу маладым. І на першую сустрэчу мы прыехалі то ў Баруны, не ў Жупраны, і першы сакратар прыехаў на блакітнай Волзе, другі сакратар на чорнай, на УАЗіку прыехаў палкоўнік, начальнік міліцыі, Гіруць прыехаў там з сваім картэжам, і не было толькі мяне. А я прыехаў на аўтобусе рэйсавым. І мяне спачатку там стаялі, пакуль разабраліся, што так кандыдат прыехаў. Народ стаяў на вуліцы. Не было ўсім месца. І я прыехаў і сказаў, і памятаю, як зараз, памятаю фразу сказаў: ведаеце, калі вот я стану дэпутатам, то аўтобусы будуць хадзіць па раскладзе і прыязджаць своечасова. І зал узарваўся апладысментамі. І гэта, конечно, у мяне тут, я адчуў, у мяне растуць крылы, і все. Пасля гэтай сустрэчы першы сакратар ужо не ляпаў мне па плячы, і это была наша першая і апошняя супольная сустрэча. Слухайте, не ва ўсіх раёнах так было. Ясна, што ёсць элемент таго, што вы так адразу навучыліся размаўляць з народам, былі даволі яркім лідарам, але, можа быць, это все-таки элемент, што вот Ашмяншчына нейкі в гэтым сэнсе спецыфічны раён, бо в гомельскіх і в раёнах і магілёўскіх перамагла тая самая старая номенклатура, а дэмакраты праходзілі толькі альбо в Менску, альбо вот в заходніх рэгіёнах. Не зусім пагаджуся, таму што Александр Сасноў з Гомеля, Гюнтер з Гомеля, Драбышэўская з Гомеля, і магу пералічваць далей. Па-рознаму было. Па-рознаму. Мне пашчасціла, мяне падтрымалі. Я не мясцовы, але вось у першым туры набраў 74%, і больш таго, мяне перабралі. Я быў адзін, здаецца, з 18 дэпутатаў, якіх перабралі ўжо праз 5 гадоў. І для мяне гэта было... У тым жа раёне. У тым жа раёне. Да. Для мяне гэта было, ну, просто... Ну, вот, некаторыя мянялі раён. Там былі партыйныя босы, якіх такая магчымасць была. А я балатаваўся прынцыпова у сваім раёне, і на наступны раз у мяне ўжо было там, у нас было 10 чалавек. А я зноў жа ў першым туры 61% атрымаў, таму я і сёння кажу дзякуй маім ашмянцам, якія мяне падтрымалі. Дарэчы, мы з Калінкінай, там, не ведаю, гадоў 5, можа, ці 6, паехалі па раёне, і яна задае пытанне, говорит: хто у вас дэпутат, значыць? І 50%. Там альбо говорит: ну, я не ведаю, але тыя, хто говорили, вот 50% сказалі не ведаем, а другая палова сказалі Анатоль Лябедзька. Не ўсе мяне пазналі тады так, але мне было гэта страшэнна прыемна, што прайшло столькі гадоў, а вось я як дэпутат застаўся вось 95-го года. 95-го года. А пасля мне стало сумна. Потому што я сказал: блин, ну што ж это такое? Што ў нашай краіне робіцца, калі узгадваюць дэпутата, там, калі прайшло 10годдзі. Таму такія змешаныя
былі эмоцыі. І вось вы абраны Верховны Суд 90-м годзе, і з вашай, як мы зараз выселі, даволі ранняй антысавецкай пазіцыі, з вашым жаданнем змагацца супраць номенклатуры, вы, аднак, далучыліся да дэмакратычнага клуба, але не далучыліся да самай радыкальнай апазіцыі, да БНФ. Чаму? Ну, не было ў гэтай такой патрэбы, таму што, я ўзгадваю, мяне там вылавіў Зенон і, паставіўшы ў кут, сказаў: Анатолий, чаму ты не ў нас, не ў фракцыі? Ты ж галасуеш так, як мы. Я тады не памятаю, што яму сказаў, відаць, ну, нейкія словы падзякі, але я не гатовы быў пайсці у жорстка структураваную такую групу. Усё ж такі Зенон, пры тым, што ён вызываў пэўную павагу, было і тое, што ад яго адштурхоўвала. Мне калі-нікалі падавалася, што вот там на пляцы Леніна там стаіць манумент Зенону, вот ён сыходзіць і заходзіць на паседжанне Верховнага Савета. То бок, ні погляда направа, ні погляда налева. І вот эта звязка з дэпутатамі, яе не існавала. Я скажу, што там былі вельмі таленавітыя людзі, палітыкі, гэта і Голубеў, і Баршэўскі, і Трусаў, якія вот рабілі тое, што не рабіў Зенон Станіславович як лідар фракцыі БНФ. А што яны рабілі? Калі было вырашальнае галасаванне, яны ішлі ў гатэль Мінск альбо ў Кастрычніцкі, і сядзелі з гэтымі дэпутатамі-калгаснікамі, дэпутатамі номенклатуры, якіх не заўважаў Зенон. І пілі з імі то самагонку, то каньяк, то каву. Дзеля вялікай справы, не дзеля задавальнення. Але вот гэта менавіта чалавечыя адносіны, стасункі, яны шмат што рабілі ў Верховным Савеце 12-го склікання. Немагчыма было атрымаць падтрымку 2/3, калі было галасаванне, каб нацыянальная сімволіка стала дзяржаўнай. Вот каб не было вот гэтых камунікацый, гэта немагчыма было зрабіць. Таму вот яму гэта заўсёды бракавала, вот это такая чорна-белы погляд. Жыццё, яно ўсё ж такі, людзі бачаць значна больш колераў і хочуць бачыць тыя колеры. Вот гэта не хапала, і гэта штурховала. Таму галасаваць разам націснулі на кнопкі, разам рабілі і тую ж самую справу, пілі там і гарбатую каву, і ўсё астатняе, і агітавалі. Але мне хапала дэмакратычнага клуба, дэм-клуб, у перыяд росквіта гэта 100 дэпутатаў, і я пэўны час быў каардынатарам па Градзінскай вобласці. І вось вы такі дэмакрат, вы такі антысаветчык, але калі першыя прэзідэнцкія выбары адбыліся ў 94-м годзе, вы аказаліся ў камандзе Лукашэнкі. Вы ўжо ў сваіх шматлікіх інтэрв'ю казалі, прынамсі мне калісьці казалі, што гэта ваша галоўная палітычная памылка, але давайце паспрабуем яшчэ раз прааналізаваць, чаму вы яе зрабілі, што тады падштурхнула, хіба не было іншых варыянтаў, чаму ў выніку все-таки вам ужо за 30, вы ўжо некалькі гадоў палітыцы, і нейкія былі падставы зрабіць такую памылку? Ну, два фактары я выдзеліў. Першае, 94 год, хто быў галоўнай праблемай? Не Александр Лукашенко. Ён сам выйшаў з гэтага дэм-клуба, і да 93 года ён па большасці галасаванняў галасаваў так, як БНФ, як дэм-клуб. А праблема была Кебіч. Кебіч і яго погляд не толькі на сённяшняе той Беларусі, але і на будучыню. Но вот этот стыль кіравання, взять валізку, загрузить туды Белавежскую і ехаць у Москву ў госплан і вырашаць там усе пытанні, яна абсалютна непрымальная для Беларусі, якая заявіла, што яна незалежная, суверэнная еўрапейская краіна. Вот у мяне было разуменне, што Кебіч гэта тромб, мы не развіваемся, гэта тупік, і тут трэба зрабіць усё магчымае, каб не дапусціць старую номенклатуру на чале з Кебічам. А другі варыянт, другі чыннік, гэта застарэлая хвароба дэмакратаў. Амбіцыі і адсутнасць магчымасці для таго, каб дамовіцца. На гэту выбарчую кампанію прэзідэнцкую пайшлі 3 калонамі. Шушкевіч, Пазняк
Карпенка. Карпенка не дайшоў да рэгістрацыі. Не дайшоў, але стварыў тренд, і было адчуванне, што ён ідзе, ён збіраў каманду і ўсё астатняе. І была сацыялогія, там 30-35% за дэмакратаў. Это азначае, што вот гэтыя 30-35% можна было толькі падзяліць паміж Шушкевічам, Карпенка і Пазняком. Ніхто не пайшоў адзін аднаму насустрач. І ў гэтай сітуацыі вот ёсць праблема Кебіча, а тут няма дамоўленасцей, і тады ўжо не было такой унутранай такой самадысцыпліны. І частка людзей падтрымала якраз калі быў бы Лукашенка. адзіны кандыдат ад дэмакратаў, неважна, хто бы это быў, Шушкевіч, Карпенка ці нават Пазняк, вы бы пайшлі в каманду гэтага адзінага кандыдата? Вот я Нягледзячы на свае асабістыя нейкія непаразуменні. Непаразуменняў не было. Мы якраз былі ўсё-такі ў адным лагеры палітычным і змагаліся за адны і тыя ж самыя каштоўнасці. Усе. І вот эти два фактары, яны якраз прывялі да таго, што я мушаны сёння паўтараць, што это самая вялікая палітычная памылка. Я не думаю, што тут на мне клін сышоўся там, так? Хаця сёння некаторыя так і выяўляюць. Што вы прывялі Лукашенко да ўлады. Да, ну, это вот такая жырыноўшчына, так, складаныя праблемы вырашыць адной хлёсткай фразай. А ты там што? Вы адзін з немногіх, хто, па-першае, застаўся жывых, па-другое, хто не сидзіць з той каманды. Да, есть кого абвінавачыць, бо Ганчара, Балахова ўжо не абвінаваціш. І мне больш за ўсё балюча, калі я чую і ад маіх калег з Верховнага Савета, якія зараз узгадваюць Ганчара і таго ж Захаранку толькі ў нейкіх адмоўных такіх сцэнарах. Я думаю, что это абсолютно неправильно, яны не могуць за сябе адказваць. Таму праяўляю пэўную такую цікавасць, і зараз магу сказаць, што, напрыклад, выбары-то прайгралі не ў 94-м годзе. І не таму, што ў БНФ было такое ззянне і бачанне, што там хто такі Лукашенко. Не было ніякага там. Пад ручку Зенон хадзіў насамрэч на маіх вачах па карыдорах Верховнага Савета разам з Лукашенком. Там да 93-го года дакладна гэта было. Чаму там не прымалі інстытут па прэзідэнта? Ну, таму што ведалі сацыялогію. 13%. Што мусіць рабіць палітычная сіла, якая ведае, што яе падтрымка электаральная вот на 94 год была 13%. А мне здаецца, БНФ тады сябе пераацэньваў. Я памятаю дакладна, калі я спытаў у аднаго з намеснікаў фракцыі БНФ, навошта вы ідзёце асобна, можа, трэба дамаўляцца з Шушкевічам, з Карпенкам, Зенон жа не пераможа. Ён кажа, ну, набере 40%, это будзе вельмі вялікім чыннікам у далейшай палітычнай барацьбе. Віталь, ну, гэта нармальная размова падчас выбарчай кампаніі, калі ты ідзеш у нейкай камандзе. Ты будзеш гаварыць, што мы атрымаем столькі-столькі. А я думаю, што, канешне, там унутры сядзе кухні. Яны ведалі, думаеце, рэальны стан рэчаў? Ну, тады сацыялогія было значна лепш, чым зараз. Я гэтым абсалютна перакананы. І, канешне, калі ты маеш БНФ, ішоў вот яго Эверест, ну і не толькі БНФ, і мая таксама. Гэта быў да 93-го года. Мы ішлі ўверх. Пасля 93-го года мы ішлі ўвесь час уніз. На чым сыграў Лукашенко? Лукашенко сыграў якраз на тым, што людзі адрынулі камуністычную сістэму большасць. І да гэтага часу, да 93-го года, за 2,5 гады, пачалося накаплівацца расчараванне і ад апазіцыі. І вот это неўспрыняццё двух... Вот ваш рынок, вот ваши демократы, а мы все беднеем, а так. Нам няма чего куплять. Так. І Лукашенко, я не ведаю там, ці працавала з нейкая піар-каманда, але было разуменне. І калі хто займаецца аналітыкай, вы палістайце якраз стэнаграму, і вы заўважыце, як даволі так заўважна разварот у рыторыцы Лукашэнкі. Калі да 93-го года яна супадала з тым, што гаварыў там Пазняк, Шушкевіч і так далей, гэта крытыка камуністычнай сістэмы, Кебіча і так далей, то ў 93-м годзе ён раптам пачынае разварочацца
гуляць на этой ностальгіі там па некаму савецкаму мінуламу, гаварыць, што і гэтыя абсалютна аднолькавыя, гуляў вот на гэтым чаканні такога Робін Гуда, які прыйдзе і не з гэтымі, але навядзе. А як вы даверце, парадак. што неяк Москва на яго выйшла вот в этом 93-м годзе і памяняла яго? Я не ведаю, у мяне няма тут дакладнай інфармацыі. І он же тады з'ездзіў в Москву, памятаеце, і выступіў там даволі радыкальна. Ездзіў, думаю, што, ну, перакананы нават, што Москва рабіла стаўку на Кебіча. Ідэальны прэзідэнт Беларусі. Валіска, Белавежская, Газплан. Лепшага не прыдумаеш. Але я думаю, што не выключаю таго, што было заўважна, што Лукашенко пачаў набіраць. І я думаю, што тут якраз у Крамля была аналітыка. І як бы не выпускаць яго з агульнага праекта, думаю, што рашэнне было на нейкім этапе прынята. Але падкрэсліваю, ўсё роўна ён быў другім нумарам у гэтай звязцы крамлёўскай, і не першым. Памятаеце, Кебіч же далей в сваіх успамінах, ён выпусціў кнігу, пісаў, што нашай галоўнай задачай было мы, ну, конечно, ён баяўся ўжо Лукашенко нешта крытычнае напісаць, і ён пісаў, галоўнае, што мы перамаглі БНФ, перамаглі гэтых дэмакратаў, в гэтым мы з Лукашенком, маўляў, адзіныя. Это уже Кебіч так пісаў. Яму шчыра трэба было напісаць, што я прафукаў усё, што ў мяне было. Вот, я думаю, унутры ён пра гэта і думаў, што ён проста прафукаў, маючы такі ресурс, маючы фракцыю, якую ён мог направа-налева накіроўваць. Глядзіце, вот яшчэ... Але памятаеце, калі ён хацеў гэту рублёвую зону зрабіць, а Москва, в прынцыпе, не дала перад выбарамі, і таксама гэта, можа быць, яна падкасіла яго шансы. Я думаю, што чым бліжэй была дата выбараў, тым больш было разуменне, што адбываецца. Але вось да Кебіча, калі мы ўжо вяртаемся, і Кебіч, БНФ, Лукашенко, дэмакраты, што было для Лукашенка трамплінам, гэта, канешне ж, вот, ён асядлаў каня антыкарупцыйнага. І я зноў вяртаюся да таго часу, і такое разважанне, што ну, вот яго была інтуіцыя, і было разуменне, што можа быць тым наратывам той тэмы, якая цікавая людзям. Я ўзгадваю Бураўкіна, светлай памяці, які мне казаў, Анатоль, я двойчы размаўляў з Зенонам. І казаў, Зенон, бяры тэму карупцыі і ідзі з гэтым сцягам. І ён сказаў, гэта не галоўнае. А вось Лукашенко, вот сітуацыя ж была унікальная. Было прынята рашэнне, што трэба ствараць антыкарупцыйную камісію. Таму што ўсе разумелі, што народ жыве гэтай тэмай. Разуменне было ў ўсіх. Але як хто гэта рэалізаваў? Шушкевіч чамусьці прапанаваў узначаліць ее Лукашенку. Неважна гэта. Вот ты вядзешся, ты вельмі дасведчаны журналіст, ты вядзешся, а што чакаць так ад вот нашых гледачоў? Вот мы зараз і кажам, там больш таго, можа, якое я вельмі паважаю, Сергей Наумчык кажа, а Анатолій Лябедзька тоже выйшаў, падтрымаў там, ці прапанаваў таксама, каб Лукашенко камісію адчаліў. Як бы фактурна гэта так, але адкруцім назад плёнку. Глядзіце, Верховны Савет, камуністычная большасць, людзі Кебіча, яны дамаўляюцца і говораць, што прынята рашэнне, што адчаліць камісію Марыніч. Марыніч якраз быў тым вот памяркоўным номенклатуршчыкам, які меў вельмі добрую рэфлексію ад дэмакратаў. Выходзіць Марыніч і кажа, я здымаю сваю кандыдатуру. А ў цябе большасць тут. А што на выхадзе? А на выхадзе мы атрымоўваем. Хто як спрацаваў? Камуністычная большасць паказалі, што яны абсалютна не арыентуюцца ў сітуацыі, няма ніякай там кантролю, няма ніякай партыйнай дысцыпліны, бо што трэба было зрабіць? Выйсці там каардынатару і сказаць, пераносім гэтае пытанне, ёсць прапанова перанесці галасаванне на наступны раз, мы правядзем дадатковыя кансультацыі. Ну, гэта вот лежыць на паверхні. Яны гэтага не робяць. Што не робіць і БНФ, як галоўная апазіцыйная сіла? Яны выстаўляюць на пасаду кіраўніка антыкарупцыйнай камісіі Сергея Антончыка. Добры, пазітыўны, але чалавек, які прыйшоў з завода,
Калі вы гаворыце пра антыкарупцыйную камісію, то там трэба альбо харызматык, і гэта мусіць быць Зенон, які выйшаў і сказаў: я навяду парадак з карупцыяй, я гэта ўсё зраблю. Калі б ён разумеў, адчуваў вот это пульс гэтай тэмы. Ніхто б не прагаласаваў за яго ў якасці старшыні этой камісіі. Я ж гавару не пра то, прагаласаваў ці не прагаласаваў. Я гавару пра наяўнасць бачыць мэту, вызначаць галоўную тэму і ісці да яе. Як ты да яе дойдзеш, ці ты не дойдзеш, гэта іншае пытанне. Але не зразумелі своечасова, што гэта тэма якраз лакаматыў, які выцягвае ў значнай ступені, дае магчымасць выхада на абсалютна іншую аўдыторыю. Не было такога разумення. І гэта праяўляецца якраз, бо мусіў быць альбо быць сам Зенон, альбо нехта, ведаеш, там, эканаміст, той же Заблоцкі, які скажа: я ведаю, я валодаю гэтую. А яны на гэтым прыкладзе паказалі, што не было адчування гэтага пульса. А Лукашенко адразу прасёк. Лукашенко прасёк, неважна, што сказаў Шушкевіч, таму што дэпутат па рэгламенту мог сам выйсці да мікрафона і сказаць: я прапаную сябе і ставлю сваё прозвішча на галасаванне. Это антураж, это не мае ніякіх адносінаў да таго, што там адбывалася. Ён хацеў быць. Ён разумеў, што гэта тэма, якая хвалюе людзей. І далей ужо мы бачым, лакаматыў пацягнуў гэты састаў імя Александра Лукашэнкі. І ў 94-м годзе, калі вы, не настолькі актыўную ролю, але ўсё-такі гралі сваю ролю ў камандзе Лукашэнкі, ён перамог. Што адбывалася далей? У які момант ён перастаў слухаць сваю каманду, ён стал адчуваць не проста Саша, як да яго звярталіся іншыя, а адчуваўся Александром Григоровичем прэзідэнтам, і калі ён перастаў слухаць любыя крытычныя водгукі, вы пра гэта казалі, што такое аддзяленне ў камандзе на тых, хто яму паддаківае, і на тых, хто яму супярэчыць, адбылося даволі хутка. Дыягназ, які ніхто у той час не змог паставіць, ён праявіўся ў першыя 6 месяцаў. Шчыкельскі паставіў, но пазней. Пазней. А хвароба на ўладу, яна рэальна была незаўважная падчас дэпутацтва Александра Лукашэнкі. Але яна вельмі набірала моц і хуткасць, і заўважнасць, як толькі ён атрымаў пасаду прэзідэнта. Атрымаў асаблівыя паўнамоцтвы, таму што Канстытуцыя 94 года яна ўводзіла прэзідэнцкую форму кіравання. Паўгады. І гэтыя праявы гэтай хваробы яны былі відавочныя, таму што былі тыя людзі, якія гаварылі заўсёды тое, што яны думалі, той жа Ганчар, які прыйшоў не для таго, каб партфель атрымаць нейкі, бо ўсе яго там думалі, што ён будзе прэтэндаваць на пасаду прэм'ера. Яго было таксама, ён адчуваў час, магу я гэта рабіць, не магу рабіць, але ён прыйшоў на пасаду віцэ-прэм'ера, сышоў у знак пратэста. І частка людзей прыйшлі, паспрабавалі, зышлі, і менавіта наткнуліся на тое, што на гэты дыягназ, што Лукашенко ўжо толькі слухаў тое, што Александр Григорьевич, какой вы умны, какой вы блестящий. Калі вы перайшлі ў апазіцыю, ці хаця бы для пачатку сышлі з каманды, а потым перайшлі ў апазіцыю, колькі прайшло месяцаў? Я працаваў у камандзе кандыдата ў прэзідэнты, але я ні аднаго дня не працаваў на прэзідэнта. Вы былі, ён называў это прадстаўніком прэзідэнта ў Верховным Савеце, нефармальным такім, это не было пасады. Калі все-таки он выступал, ён казаў, што вось мои прадстаўнікі ў Верховным Савеце, Анатолий Лебедзька і хтосьці яшчэ был, 2 чалавека. Не так? Па-першае, это неформальная была пасада, это была як бы такая палітычная. Віталь, пасада прадстаўнік прэзідэнта ў парламенце, яна паўсюль ёсць. У кожнай краіне, дзе ёсць інстытут прэзідэнцтва. Гэта ўсё афармляецца юрыдычна і так далей. Ні аднаго дня. Это ўсё хлосня. А ўзнікла гэта пытанне, адкуль канцы. Адкуль ногі растуць. Лукашенко выступаў на паседжанні Верховнага Савета, і яму нехта сказаў, што увядзіце тут пасаду і так далей. Навошта мне пасада? Тут Лебедзькі сядзіць, там Булахов сядзіць і ўсё. Все, праехалі. З гэтага вырасла там цэлая капна нейкіх, што я там быў. Не таму, што я быў ці не быў. Калі ён быў, быў, значыць, так. Але не.
Гэта быў толькі вот эпізод, калі Лукашенко сказаў, што не трэба такой навогул пасады, таму што тут ёсць дэпутаты, ну, з якім у яго ёсць там кантакты, камунікацыі, і ён атрымоўвае нейкі фідбэк ад таго, што там адбываецца. Ну і паўтаруся сваё пытанне, калі вы перайшлі ў апазіцыю, калі вы зразумелі, што гэта трэба рабіць? Белыя плямы ў прэсе, вот гэта было. Да гэтага часу... Люты 95-го. Ну, пасля... Не, увосень гэта было, увосень гэта было. Нет, белые плямы былі пасля антыкарупцыйнага даклада Антончыка. По-моему, студзень альбо люты 95-го. Для мяне это восень была такая. У мяне была такая цікавая сітуацыя некалькі месяцаў. Я не працаваў, падкрэсліваю, ніколі ў выканаўчых структурах улады. Я перабраўся ў Верховны Савет ужо 13-го склікання, адпачуваў сябе комфортна. І па статусу дэпутат Верховнага Савета гэта быў ранг міністра, таму вот, калі нехта там шукае, што нейкія там матэрыяльныя выгады, это вельмі слабая аргументацыя. Ну, у 13-м Верховным Савеце ўжо паўнамоцтваў дэпутатаў стала менш, а ў 12-м скліканні гэта было ну проста... Ну, ты рэальна вырашаў, калі не ўсе, то многія пытанні. І вось прага да ўлады ці хвароба да ўлады Лукашэнкі найбольш ярка выразілася ў 96-м годзе, калі было процістаянне паміж Верховным Саветам і прэзідэнтам, калі Лукашенко вырашыў зрабіць рэферэндум, который дэ-факта прывёў да канстытуцыйнага пераварота, і зараз паглядзім, як тады это выглядала. Учитывая, что народ нас умнее, как вы относитесь к предложению, чтобы в случае принятия данного проекта Конституции провести одновременные выборы и парламента, и президента Республики Беларусь? Спасибо. Вместо референдума? Если будет положительное решение по предложенному проекту Конституции или дополнение в изменении, учитывая, что вы сказали, что народ всегда умнее нас, и президента, и парламента, я считаю, что логично в этом провести выборы и президента, и парламента. Анатолий Владимирович, ну, мы же с вами очень хорошо знаем друг друга и можем разговаривать на определенном языке. Это во-первых. Во-вторых, неужели вы меня хотите испугать выборами президента? Ни в коем случае. Хоть параллельно с референдумом, но вы же тоже умный человек. Можна было тады спыніць Лукашэнку? Ці быў, вот вы кажаце пра тое, што шанс быў у 92-м годзе страчаны, але ці быў все-таки апошні шанец менавіта ў 96-м? Параза 92-й год. Але давайте пра 96-й, бо... А ў 96-м годзе не. Вот Лукашенко якраз выкарыстаў тое, што людзі былі незадаволены і старой номенклатурай, і апазіцыяй, таму што у многіх было у галаве была каша ў галаве. Верховный Совет отчаливал Шушкевича, Шушкевич это БНФ, это оппозиция. И Лукашенко на гэтым моцна згуляў. И 94, 95, 96 год, як я казаў, у нас з 90 до 93 года мы ішлі наверх палітычная джамалума. Лукашенко яшчэ ішоў наверх. І ў гэтым супрацьстаянні ў Верховнага Савета і Канстытуцыйнага суда не было шансаў, ну, было вельмі мала шансаў на перамогу. Усё ж такі Лукашенко пайшоў на парушэнне Канстытуцыі. Это было відавочна. А Лукашенко, ну, просто узяў Канстытуцыю як рулон туалетнай паперы і зрабіў гэта ўсё публічна. Але людзі гатовы былі яго прабачаць, і калі ўжо фактычна з дапамогай сілы Лукашенко перакрыў доступ депутатам у авальную залу, народ не выйшаў абараняць парламент і Канстытуцыйны суд, які мелі, на баку якіх была і Канстытуцыя. Таму так, у той час... То бок электаральная большасць тады была за Лукашэнкам, таму ён так себе нахабна паводзіў, адчуваючы гэта. Першае, ён быў самы матываваны палітык, ён рэальна хацеў гэтай улады, хацеў гэтых паўнамоцтваў. І па-другое, так, ён валодаў інфармацыяй, што большасць людзей яго падтрымоўвае. Ён аставаўся для большасці Робін Гудам. Яго выступы сабіралі велічэзную аўдыторыю, гэта як лацінаамерыканскія серыялы. Усё гэта было. І гэта мы мусім прызнаць як праўду таго часу. Хаця праўда была на нашым баку. І калі
пераскокваць, не можна спыняцца на ўсіх гэтых гадах за 30 гадоў, які мы абмяркоўваем, пераскочым у 2005 год, калі адбываўся кангрэс дэмакратычных сілаў, і вы, ну, скажем так, з розніцай у некалькі галасоў тады прайгралі Александру Меленкевічу, і ён стаў адзіным кандыдатам на прэзідэнцкіх выбарах 2006 году. Вы дасюль як гэта ўзгадваеце? Вы лічыце, што і ваш лёс, і, можа быць, лёс Беларусі мог бы змяніцца, ці гэта не той момант, які мог развернуць, і, в прынцыпе, не так было для гісторыі важна, ці быў бы Анатолий Лебедзькі, ці Александр Меленкевич кандыдатам у 2006 годзе? Ну, можна говорить, что шклянка была напалову пустой, напалову поўнай, калі б я там быў абраны адзіным кандыдатам. І так можна глядзець. У любым выпадку, ну, я магу сказаць так, відаць, можна сказаць, дзякуй, што так усё адбылося, таму што, хутчэй за ўсё, я дакладна з Казуліным пайшоў бы па этапу. То бок вы бы паводзілі больш радыкальныя кандыдаты? Ну, у мяне і падыходы былі больш тады радыкальныя пазіцыі, і Александр, ён быў прадстаўнік больш такого памяркоўнага крыла дэмакратычнай супольнасці. Я думаю, што такі сцэнар таксама быў верагодны. Гэта ўсё ж такі 2005 год, гэта быў не пачатак 90-х і не 2020. Калі было вот адчуванне, што людзі хочуць прагнуць пераменаў. У 2005 быў пік некага эканамічнага росту, все нулевыя гады, калі кожны год павялічваўся, зноў-такі, відаць, Лукашенко на той момант, магчыма, выйграваў выбары нават без фальсіфікацый. Магчыма, конечно, я думаю, што тут там 50-50 і так магло. Але ну, гэта быў такі час, які многіх людзей утрымліваў каля той улады, калі мы казалі, што мне хапіла там колькі месяцаў, каб зразумець дыягназ Лукашэнкі і сысці, то некаторым патрабавалася там і 20 гадоў, у 20-м годзе толькі выйшлі. Таму я б не сказаў, што вот калі б я застаўся кандыдатам, чтоб мы реально там выйгралі бы і пайшлі б у еўрапейскі звяз. Не, гэта хутчэй за ўсё не было. Але я думаю, што мы, што ў плюс усё ж такі на самой выбарчай кампаніі, не постфактум, там ужо быў крызіс, а падчас кампаніі, ну, разабраліся. Хаця там так некалькі галасоў там нас раздзяліла, і мы прайгралі тактычна гэты кангрэс, таму што мы пайшлі на тое, што пагадзіліся, каб была квота для неўрадавых арганізацый. А якраз Алесь Меленкевич, яго былі моцныя якраз пазіцыі сярод НГО. Калі бы тых квот не было, то перамагаў бы я. Але пасля гэтага мы размеркавалі адказнасці, і мы падчас самой выбарчай кампаніі працавалі як адна каманда. Я думаю, гэта якраз добры прыклад, што нягледзячы там на амбіцыі, мы можам працаваць як каманда, кіруючы сваімі эмоцыямі, сваімі амбіцыямі. Наступны этап 10-й год, дзе вы ўжо не пайшлі кандыдатам прэзідэнты, а ад аб'яднанай грамадзянскай партыі, якую вы доўгі час узначальвалі, кандыдатам быў Ярослав Романчук, і на наступны ж дзень, пасля 19 снежня, арыштоўваюць разгром, арыштоўваюць амаль всіх кандыдатаў, 7 з 10, арыштоўваюць 700 чалавек на плошчы, тым ліку хапаюць вас. Было гэта для вас нечакана? Тут такая лібералізацыя, в прынцыпе-то адбывались мітынгі, пікеты кандыдатаў, все даволі свабодна, значыць, в тэлевізіі ідуць дэбаты, людзі уцякаюць Лукашэнку як хочуць, тым ліку кандыдаты, і тут такі разгром. Вы чакалі гэтага? Не ўстрымаюся, скажу рэпліку, што, ведаеце, для часткі людзей, якія, магчыма, нас глядзяць, усё роўна ўсё будзе дрэнна. Пайшоў Лябедзька на удзел у выбарчай кампаніі, а чаго палез ужо і так надаіў. Не пайшоў, а чаму не палез? Чаму не пайшоў? Відаць, нешта ведаў. Скажу так, кожная кампанія прэзідэнцкая, яна патрабавала свайго сцэнара. Вот у 2006 годзе ён быў такі. А ўжо праз там, 5 гадоў я разумеў, што ну, трэба нешта мяняць. І калі паступілі заяўкі, хто будзе ўдзельнічаць у этой выбарчай кампаніі, стала зразумелым, што
чым можа быць адметным Ярослав Романчук, ён эканаміст, ён адрозніваўся ад усіх астатніх. Ён мог ісці з пазітыўнай такой альтэрнатывы. Усе астатнія былі палітыкамі. І гэта была яго фішка. І ён рэальна пацягнуў за сабой значную частку маладых людзей, інтэлектуальнай часткі беларускага грамадства, і ў гэтым быў разлік абсалютна правільным. Дзе была наша памылка? Памылка была ў тым, што ніхто не мог прадказаць вось такі брутальныя завяршэнні. І гэта і мая адказнасць, таму што Ярослав Романчук, ён не вулічны баец. Ён не быў гатовы да таго. Ён не быў гатовы, ён ні разу не сядзеў, яго ні разу не забіралі і гэтак далей. Вот тут мы, канешне, не маглі прадказаць, не толькі мы, але і ў цэлым, інакш не было б там 10 кандыдатаў ад дэмакратычных сілаў. Зато дзякуючы гэтаму затрыманню вы сталі пісьменнікам, мы напісалі кнігу «108 дзён і начэй у застенках КДБ», дзённік палітычнага закладніка, якая выйшла у нас у бібліятэцы Свабоды. І цяпер ужо, яшчэ раз распакойна узгадваючы гэтыя вось дні ў застенках, калі гэта магчыма спакойна ўзгадваць, што для вас стала гэтай 108 дзён, якім урокам і як вы змаглі все это вытрымаць? Для мяне, вяртаючыся яшчэ назад, не было гэта нейкім нечаканасцю абсалютна. Так, вы ўжо сядзелі суткі не раз. Да, я заняўся палітычнай арыфметыкай, недзе больш за 60 судовых працэсаў, праз якія я асабіста прайшоў. І усе яны, акрамя аднаго, там вырак ці рашэнне было негатыўнае для мяне. А адзін суд, які я выйграў, гэта якраз у бацькі Азаронка. І яго нават першае рашэнне было прынесці прабачэнне і там нейкую матэрыяльную кампенсацыю, што ён слусіў. Але потым паправілі гэта рашэнне. Таму, за гэтыя 10годдзі я прайшоў усё. У мяне была такая гісторыя, калі мяне забралі на выхадзе з амерыканскай амбасады, людзі ў чорным, прывезлі ў КДБ, зачыталі нейкую паперу, усунулі мне гэту паперу, і я толькі праз тыдзень ці два вырашыў больш уважліва пачытаць, што там. Это было папярэджанне і па артыкулу, які прадугледжваў смертнае пакаранне. Таму 10-й год это для мяне, стрэс у нейкі, але не нешта незвычайнае. Я унутрана быў гатовы. І мне, ў прынцыпе, было лягчэй, чым астатнім. Вельмі цяжка, вельмі балюча, таму што не было там ні камунікацыі ні з роднымі, ні з блізкімі. Але я гэта перажыў. Для мяне сёння самае балючае, што мой сын ужо перасидзеў значна больш, чым я, напісаўшы сваю кнігу. Таму, калі глядзіш ужо вось з сённяшняга часу, кідаеш позірк назад, ты разумееш, што нешта такое, што ў цябе адбывалася, вельмі такое, праз нейкі час у параўнанні з іншым, яно становіцца ўжо не такім важным, не такім вострым і, можа, не такім балючым, як на той час. Скажите, нягледзячы на весь гэты спіс вашых судоў і адцідак, знаходзяцца людзі, скажем так, палітычныя апаненты ці проста людзі, якія любяць, скажем, выкрываць нешта ва ўсіх прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў, хаця самі называюць сябе прадстаўнікамі таксама дэмакратычнага лагера, которые выносяць на свет адзін дакумент, які ёсць недзе там у інтэрнэце, дзе нібыта вашай рукой напісана там дамова пра супрацоўніцтва з КДБ, яшчэ, здаецца, 89-м ці 90-м годзе, і вам мянушка дадзеная Раймон, і вось некаторыя, нават вядомыя палітыкі часам, гаворачы пра вас, ужываюць гэтую мянушку Раймон. Чаму бы вам не паставіць неяк кропку на гэтых абвінавачваннях? На них не рэагуеце, можа, і правільна, але я прапаную все-таки вам неяк, можа быць, адрэагаваць і паставіць кропку. Ці гэта было, ці гэта не было? Можа, яны гэта сфабрыкавалі, гэты дакумент? Што бы вы адказалі? Я абсалютна спакойны, як сказаць, неспакойны ўсё роўна. Але з нейкім часам ужо скура такая, як не кракадзіла, але ўсё ж такі. Я думаю, што было б добра, каб як мага больш было такіх супрацоўнікаў КДБ ў Беларусі. Тады б мы значна хутчэй дайшлі бы да архіваў КДБ.
У мяне сын, які сядзіць, у мяне падрастае моя любимая внучка. Я абсолютно спакойны за той час, калі, можа, мяне не будзе, так, але ўсё-таки адкрыюцца гэтыя архівы. І я абсолютно спакойны. Там знойдуцца, відаць, велічэзная колькасць, можа, гара, дзе будзе там узгадвацца Лябедзькі, але гэта будзе тое, што сёння можна кваліфікаваць як даносы. Няма ні адной паперы, ніхто не знойдзе з нейкім там даносам на кагосьці, на чагосьці. Таму я на гэта пытанне адказваў і абсолютно спакойны, і хацеў бы, магчыма, дажыць, напрыклад, каб хутчэй адбыліся перамены, і Зянон Станіславович адшаліў, напрыклад, што там, некую інстытуцыю, якая будзе займацца раскрываннем архіву. Я б хацеў бы тады, напрыклад, з яго вуснуў там, таму што ён якраз палітык дасведчаны. Я разумею, што людзей можна там на нейкія эмоцыі там, і каб ён проста прынёс прабачэнне не толькі мне, а вялікай колькасці людзей, якіх ён у нечым абвінавачвае, пад гэтым не маючы абсалютна ніякіх падстаў. Бо гэтая паперка, яна з'явілася якраз на інфармацыйных рэсурсах КДБ. Тут стае пытанне, якая ў гэтым логіка, так? Калі спецслужбы ніколі не выдаюць сваіх агентаў самі. Выкрываць з КДБ свайго агента раз, а па-другое, як я ўжо казаў, ну, столькі ў мяне ўжо было там розных там сітуацый. Былі памылкі. Это не перашкаджае, эти люди называюць агентам і Міколу Статкевіча, который сидзіць, не вылазіць з турмаў, і кого заўгодна. Для іх это маральных перашкодаў няма тут. Таму, ну, тут давайте вот аб'яднаем наши намаганні, і я вось хачу, каб это ўсе спецхраны там, каб все там засталося, і каб мы змаглі да гэта адкрыць, паглядзець, тады ўсё стане на свае месцы. Але это не перашкаджае самае галоўнае. Это не здымае там адказнасці за мае там палітычныя памылкі, якія былі, там сыходзіць некуды. Я раблю сваю справу. І я лічу, што гэта справа патрэбная, і тое, што датычыць парламенцкай супрацы, і тое, што датычыць пазітыўнай альтэрнатывы для новай Беларусі. Гэта дакладна не на мізіне за не праца на гэты рэжым. Не на Лукашенка, не на Пуціна. Гэта, наадварот, якраз усё руйнуе. Таму проста буду рабіць сваю справу і надалей. Гаворачы пра рэпрэсіі, давайте паглядзім яшчэ одно відэо. Акрэсціна гэта, відаць, самае самотнае месца, дзе людзям найбольш дрэнна, чым у калоніі, чым у турме. Ну, я гэта проста перакананы, таму што ёсць што з чым параўнаць. Канешне, это такія ўмовы, як для жывёлы. Я гэта не перабольшваю. Я правёў 15 дзён у камеры на дваіх, а там было заўсёды 15-16 чалавек. Канешне, складана людзям, якія ў першы раз трапляюць у такую сітуацыю. Мне было лягчэй, мне было прасцей. Было цяжка, але я зыходжу з прынцыпа тое, што нас не забівае, робіць нас больш моцным. Гэта ўжо весна 21-го году. Здаецца, вы сидзелі в кожным дзесяцігоддзі беларускай гісторыі, калі вы былі арыштаваны пасля таго, як прыйшлі падтрымаць на суд студэнтаў. І вось это відэо пасля вашага вызвалення. Что не так было с 2020 годом? Я думаю, что все было так. Все было так. Пришел час, калі мы убачили, кто такие реально у Беларуси люди. Я калі адшальваў грамадзянскую партию, мы на все выбарчыя кампаніі, гэта таксама лёгка правяраецца, ішлі з галоўным таким пасланнем. Свободные сумленные выборы. И мне уже мои коллеги по партийному цеху з іншых палітычных структур казали: Анатоль, ты уже просто задолбал своими этими свободными сумленными выборами. Людям яны не патрэбныя. Чарка и шкварка. И пришел 2020 год. И я зразумеў, что трэба рабіць свою справу. Штодзённа, штотыднёва, штомесяц, штогод. І вынік прыйдзе, бо людзі ў 2020 годзе якраз выйшлі за свабодныя сумленныя выбары. За права проста выбіраць, за сваю чалавечую годнасць. Таму якраз усё было тое.
Што было далей? Ну, дыктатура показала зубы, што яны хоць і гнілыя, і жоўтыя, але яна можа кусаць і балюча. Просто як зараз некаторыя, ну, скажем, аналітыкі ці там палітычныя аглядальнікі вось сваіх нязмушаных там вольных размовах кажуць, а вот калі была бы у цябе кнопка там вярнуцца 19 год, і каб не было таго, што было ў 20-м, ты бы націснуў, і яны, конечно, такія, да, я б, конечно, націснуў, все гэта не трэба было. Не, я тут не пагаджуся. Канешне, каб была магчымасць нешта правіць падчас развіцця гэтых падзеяў, не адмяняючы сам факт. Бо калі мы адмаўляем сам факт, то мы гаворым, што у Беларусі няма народа, нацыі, што там проста ёсць 9 мільёнаў істотаў, якія ходзяць на двух нагах і не больш таго. А ўсё ж такі у 20-м годзе мы ўбачылі, што ёсць нацыя, ёсць народ, ёсць асобы, ёсць годнасць, і гэта дае якраз аптымізм. Нікуды ж людзі не зніклі. Яны засталіся. Можна чалавека заставіць пад прымусам нешта сказаць на камеру. Это зрабіць нескладана. Это рабілі і ў 30-е гады мінулага стагоддзя. А вось нешта змяніць можна было б, канешне. І можна было б паспрабаваць пазмагацца за свабоду. Канешне, чаго не хапала, гэта еднасці вот таго, што называюць старая апазіцыя і новая тут. Канешне, патрэбна было, каб пэўныя людзі ўзялі на сябе адказнасць на нейкім этапе, бо самаарганізацыя знізу, яна была рэальна супер. Это было вельмі моцна, але вот яна дайшла да нейкага ўзроўню, і яна астанавілася. Таму правіць сцэнар 20-го года можна і патрэбна было, але адмаўляць гэтую дату палітычнага календара гэта абсалютна неправільна. Просто некаторыя кажуць, што гэта было такое вельмі сітуатыўнае і часовае аб'яднанне людзей фактычна пад адным лозунгам «Хто заўгодна, абы не Лукашенко», што людзі не былі аб'яднаныя па пытаннях там еўрапейскага выбара, выходзілі ў 20-м годзе і прарасійскія людзі, і праеўрапейскія, выходзілі і людзі, якія, магчыма, не так ужо любяць ліберальную дэмакратыю, проста яны былі супраць Лукашэнкі. Вось гэты аспект, гэта відавочна, але можа ў гэтым нічога і кепскага, што людзі такія розныя аб'ядналіся дзеля агульнай мэты. Я не пагаджуся, што людзі выходзілі менавіта толькі супраць Лукашенка. А што такое Лукашенка? Вот сам па сабе. Лукашенка ідзе там па тым боку тратуара, а я па гэтым. Разышліся і пашлі. Лукашенка – гэта сістэма. І менавіта людзі выйшлі супраць гэтай сістэмы, з якой яны сутыкаюцца кожны дзень. І, можа, не стаяла так, там, лібералы, кансерватары, там, левыя радыкалы, але стаяло пытанне – дэмакратыя ці дыктатура па вялікаму рахунку. Людзі, можа, і слова гэтае не кажуць дэмакратыя, але калі з імі пачынаеш размаўляць, што можна, што нельга там, якія магчымасці ёсць там, чаму іх у нас няма, то людзі прыходзяць да таго, што яны якраз гавораць пра гэтыя каштоўнасці, якія складаюць дэмакратыю. А тут, што прапановвае Лукашенко, гэта ўсё-такі поўны татальны кантроль над усімі. Нельга ставіць у адну чаргу да сваёй рэзідэнцыі 15 ці 16 там 9 мільёнаў людзей, каб яны стаялі да цябе з працягнутай рукой. А ты выходзіш і з барскага пляча гэтаму шубу, там, гэтаму кавалак зямлі. Людзі хочуць быць тымі, кім яны ад прыроды. Яны індывіды, і яны хочуць самі распараджацца сваімі магчымасцямі, ім не трэба быць пад апекай некага і этой залежнасці. І супраць гэтага людзі выступілі. Мне падаецца, што якраз былі два вектары все-таки за дэмакратыю, за людзей, за свабоду, ці ўсё ж такі за дыктатуру, за рэгуляванасць, за 100% кантроль. І вы шмат сёння казалі пра сярэдзіну 90-х, што тады большасць беларусаў была за Лукашэнку. Які шлях прайшло беларускае грамадства за гэтыя 30 гадоў? Наколькі яно вырасла, калі мы лічым, што пэўны прагрэс все-таки адбыўся? В які бок яно вырасла? Якая ваша ацэнка? Я ацэньваю зрухі, якія адбыліся, пазітыўныя, таму што
прыйшло разуменне там самаідэнтыфікацыі, хто мы. Людзі часцей сталі задаваць сабе гэта пытанне і шукаць адказы на гэтае пытанне. За гэты час беларускае грамадства вырасла ў тым сэнсе, што ў Беларусі вельмі высокі адсотак заўсёды быў тых людзей, якія там за прыватную ўласнасць. Ён больш вышэйшы, чым у нашых там суседзей. Што людзі ў цэлым ставяцца якраз да дэмакратыі, там, да змяняемасці ўлады абсалютна пазітыўна. І гэта якасць грамадства. Людзі шмат за гэты час падарожнічалі. Вот эта величезная колькасць візаў, першае месца ў свеце па шенгенскіх візах, яно, конечно, накладвала свой адбітак. І я скажу, што давала плён вот эта праца, якая, магчыма, незаўважная штодзённа. Вот тое, што рабілі і палітычныя партыі. Паглядзіш, як быццам можна крытычна, але ж яны ішлі на кожную выбарчую кампанію. Яны гаварылі пра еўрапейскі выбар, пра еўрапейскую перспектыву, яны гаварылі пра дэмакратыю, яны давалі альтэрнатыву ў людзях, у асобах. Былі медыі заўсёды, якія давалі тое, што нельга паглядзець на дзяржаўным тэлебачанні. Былі праваабаронцы. Мы ўсе рабілі важную, неабходную справу. І сёння, калі ўжо праводзіць нейкія паралелі, то я б сказаў бы, што кааліцыя, аб'яднанне гэта ж не фотакартка, на якой там Ціхановская, Пазняк, Цепкала і Карачыкі ўзяліся за ручкі. Гэта якраз дзейнасць, гэта накірункі адказнасці і гэта кампетэнцыя. І сёння, на мой погляд, такая кааліцыя, як я кажу, 5 пальцаў адной рукі, яна ёсць. Палітычная састаўляючая гэта Ціхановская, з яе легітымнасцю, і тое, што яна робіць, не можа зрабіць ніхто, ні адна палітычная група ў Беларусі. Тое, што робяць добраахвотнікі, і Пол Каліноўская, і астатнія, это ваенная састаўляючая. І зноў жа іх не заменіць Ціхановская, не паедзе з аўтаматам туды, і яны не паедуць з аўтаматам у Страсбург ці Брюссель. Ёсць яшчэ частка гэтага фронта, гэтай супрацы, гэта медыі, гэта блогеры, якія таксама на вайне, толькі зброя ў іх іншая. Ёсць тое, што называем накірунак 4 салідарнасць, это дапамога беларусу беларус, і гэта важна. І апошні гэта наша візія новай Беларусі, таму што важна людзям казаць не толькі, што дрэнная дыктатура, яны самі это бачаць і сёння, а паказваць, а што можа быць альтэрнатывай. І вот эта візія, это напрацоўкі этих рэформ. Это вот 5 састаўляючых, і гэта ёсць на сённяшні дзень. Мой погляд, тое, што дае мне асабіста аптымізм, дае перспектыву, просто трэба рабіць кожны дзень сваю справу, імкнуцца рабіць яе якасна, і вынік абавязкова прыйдзе. Дзякую, Анатолій Вялікі, за гэтую шчырую і такую моцную размову. Я думаю, сустрэнемся яшчэ не апошні раз. Навзаем.